Дыялогі пра культуру. Вітаю слухачоў радыёкультура. На адной хвалі з вамі Ксенія Сітнік. Ужо заўтра ў нашым календары будзе асаблівы дзень радаўніца. У Беларусі гэта афіцыйны выхадны. А ці ведаеце вы, калі раней нашы продкі сустракалі радаўніцу і ці былі ў дахрысціянскія часы ў гэты перыяд дні памінання памерлых? Чаму ў некаторых мясцовасцях абавязкова бяруць з сабой на могілкі тэкстыль, нарэшце кветкі на тых жа могілках, жывыя або штучныя? Гэта сучаснае веянне ці ўсё ж даўняя традыцыя? Пра ўсё гэта і не толькі пагаворым з госцяй студыі, загадчыкам аддзела фалькларыстыкі Цэнтра даследаванняў беларускай культуры, мовы і літаратуры Акадэміі навук Таццянай Валодзінай. Падаецца, што нават людзі далёкія ад народнай культуры, ад рэлігіі ўвогуле ведаюць, што частка паганскіх святаў яна была ў пэўны час, і пасля, калі прыйшло хрысціянства на нашы землі, то час застаўся прыблізна тым жа, кантэкст застаўся прыблізна тым жа, але традыцыі змяніліся недзе крыху, недзе істотна. Калі казаць пра радаўніцу, то да прыходу хрысціянства на беларускія землі, ці быў у гэты час нейкі такі спецыфічны перыяд, калі ўспаміналі продкаў, ці гэта былі толькі дзяды, якія ўвосень? Традыцыя ўшанавання продкаў для Беларусі характэрная здавён. Натуральна, яна запачаткавалася задоўга да прыняцця хрысціянства. І ўшанаванне гэтае, яно размяркоўвалася цягам усяго года і прымяркоўвалася да розных перыядаў. І гэты час, калі больш так набліжаны да раўнадзенства, калі ажывала прырода, распачынаўся новы вегетатыўны год, сельскагаспадарчы год, натуральным чынам нашыя продкі звярталіся да сваіх памерлых. І ёсць нават такая думка, што якраз у часы веснавога раўнадзенства ўсё адно як бы адкрываўся вырай. І разам з птушкамі, жывёламі, змеямі, сам мядзведзь прачынаўся на благавешчанне. На зямлю, на белы свет вярталіся і духі памерлых. І таму якраз веснавое ўшанаванне яно прымяркоўваецца да могілак. У адрозненні ад восеньскіх памінанняў ушанаванняў продкаў, калі мы чакаем душы памерлых у сваіх хатах. Калі казаць пра нашы дні, то ці азначаюць фалькларысты, этнографы, што на пэўных тэрыторыях захоўваюцца нейкія паганскія традыцыі вось гэтага перыяду, калі мы ўспамінаем нашых продкаў? Я б тут не стала зараз прама так акцэнтаваць, што гэта паганскія звычаі. За часы нашага такога тысячагадовага суіснавання да хрысціянскіх звычаяў і хрысціянскіх звычаяў, яны да такой ступені перапляліся, узаеманаклаліся, узбагацілі адно другое, што на сённяшні дзень мы маем вельмі дасканалы, вельмі арганічны і такі нават прыгожы комплекс, калі мы успамінаем сваіх памерлых і фактычна разам з праваслаўнай царквою, якая да гэтага перыяду велікоднага далучыла свае царкоўныя памінанні. Чаму радуніца адзначаецца на 9-й дзень пасля Вялікадня? Бо першы тыдзень, гэтая радасная так званая седміца, яна выключае памінанне памерлых. І якраз на наступны тыдзень, у аўторак так званага фамінога тыдня адбываецца першае пасля Вялікадня памінанне памерлых царквою. І у гэтым дыяпазоне ад Вялікадня і да радуніцы на тэрыторыі Беларусі у розных куточках адбываюцца гэтыя візіты на могілкі. Іншая справа, што ў розных раёнах Беларусі назіраюцца даволі значныя адрозненні і часу гэтых візітаў, і паводзінаў на могілках, і наогул самой традыцыі адзначэння радуніцы. Калі казаць пра гэтыя традыцыі, то што можна вылажыць? У той мясцовасці, дзе я нарадзілася, ў Сіпольскім раёне, такіх даўніх традыцый не было. Але я памятаю, як прыязджала ў Ветку і бачыла, што там ёсць вельмі прыгожая традыцыя, калі жанчыны рушнікі на крыжы так упрыгожваюць. Я мушу сказаць з поўнай адказнасцю. Кожны куточак нашай краіны мае свой варыянт веснавога ўшанавання памерлых. Найперш, гэта радунічнае ці велікоднае ўшанаванне дзядоў характэрна для праваслаўных земляў. Але у такіх памежных рэгіёнах, дзе праваслаўныя жылі здавён разам з католікамі, нават
вось католікі перанялі гэты звычай і ва ўсялякім разе адпраўляліся ў гэты дзень на могілкі, каб вось успомніць сваіх памерлых. Але калі ўзяць нават праваслаўныя раёны, тут назіраецца надзвычайная стракатасць. Найперш у самім дні вось наведвання могілак. Ёсць цэлы шэраг раёнаў, дзе хадзілі на могілкі прама на Вялікдзень. І ходзяць да гэтага часу. Прычым неаднаразова даводзілася запісваць у часе экспедыцый, што ішлі адразу пасля ўсяночнай, раненькай, яшчэ да сонца. Вось ідзеш са службы дадому і заходзіш да сваіх памерлых. І ўжо потым толькі дома разгаўляешся, і вот ужо распачынаецца гэты святочны дзень. Наступным такім важным днём памінання памерлых гэта чацвер, пасля Вялікадня. Калі поўдзень Беларусі, шматлікія раёны ўсходняга, заходняга Палесся хадзілі менавіта ў чацвер. І ён меў розныя назвы, як мёртвых Вялікдзень, наўскіх Вялікдзень, мёртвых Вялікадня. І менавіта ў чацвер уся вясковая грамада кіравалася на могілкі, і фактычна адбывалася вось гэтае памінанне, якім мы прывыклі яго назіраць на Вялікдзень. Далей, вось провады, гэта наступная нядзеля пасля Вялікадня. Таксама ёсць кропкі. Ёсць кропкі, дзе ходзяць у панядзелак. Перад радуніцай, напрыклад, у Чэрвенскім раёне, добра ведаю. Хаця часам кажуць, што гэта залежыць ад таго, што менавіта ў гэты дзень мог прыехаць на могілкі вясковы святар, але тут усё ж такі грунт такі больш старажытны. Гэта ўвесь час памінання памерлых. І, уласна, сама радуніца. Вось гэтыя кропкі. Дарэчы, каб ужо быць абсалютна такім дакладным, то ёсць мясцінкі, дзе не ходзяць у велікодны перыяд, а ходзяць, напрыклад, на Юр'е, ездзяць на Юр'е. Ёсць такія вёскі, скажам, у Маладзечынскім раёне. А ёсць, дзе на радуніцу, прыходзяць, але такое вось глобальнае, вялізнае памінанне, ушанаванне прымяркоўвалася да Траецкай суботы. Гэта ўсё весна, вось такі вялікі комплекс. У апошнія дзесяцігоддзі мы маем на радуніцу выходны. І нават не адзін выходны, а вось часцей за ўсё гэта 4 дні альбо там 3 дні. І гэта вельмі зручна, калі асабліва вось з горада, калі у палескія вёскі прыязджаюць дзеці, прыязджаюць сваякі. І вось мы зараз бачым, як ідзе размыванне і разбурэнне традыцыі. Калі хадзілі ў чацвер, і вось бабуля кажа, мы ўсё жыццё хадзілі ў чацвер. А зараз кажа, я схаджу ў чацвер. Але ж усе мае родныя прыедуць і будуць гэтыя дні, мы ўжо пойдзем на радуніцу. З аднаго боку, это слаўна, што на ўзроўні выходных, на ўзроўні дзяржаўнай падтрымкі падтрымана і замацавана вельмі высакародныя, я б сказала, звычаі беларусаў шанаваць сваіх памерлых і прыводзяць у парадак могілкі. А з другога боку, менавіта гэтае замацаванне вядзе да разбурэння такіх мясцовых і яркіх вельмі традыцый, якімі ёсць гэтыя чацвяргі. Трэба сказаць, што ў запісах таксама сустракаліся такія яркія аповеды пра тое, як ужо сучаснікі, далучыўшыся да сродкаў масавай інфармацыі, пабачыўшы, як гэта адбываецца, скажам, у горадзе, імкнуцца перанесці гэты звычай у сваю мясцовасць. Вось прыкладам у Бярэзінскім раёне, дзе ў многіх вёсках хадзілі і ходзяць да гэтага часу менавіта на Вялікдзень. Вось мне расказвалі 2 жанчыны такія, якія ў свой час паехалі ў Мінск працаваць. І, натуральна, вяртаюцца да бацькоў на могілкі у сваю вёску. Нагледзеўшыся і начытаўшыся, што трэба ж святкаваць на радуніцу, кажа, пашлі мы на радуніцу да сваіх ужо. Кажа, сонца, усё проста надвор'е, неверагоднае. Прыйшлі, кажа, ужо гэты абрус расцялілі і там дасталі ўжо пачостку, якую прынеслі. Толькі паселі, кажа, як наляцеў віхор. Сонца, кругом, нідзе нічого, ніводнай хмаркі. Як параскідаў гэтыя ўсе, кажа, нашы булкі, да яйкі параскочваў, да гэтыя чаркі паабарочваў, да гэты абрус як узняў, 5 хвілін прайшло, дзе што стала. І вось яна рэзюмуе.
хадзілі нашы ўвесь час на Вялікдзень. Чаго мы будзем ламаць вось дзядоўскі звычай? Будзем хадзіць і далей, а ўжо на радоніцу пойдзем да царквы, да памянем сваіх памерлых. Усё гэта паказвае, што нягледзячы на вось цяперашнія тэндэнцыі звесці ўсё святкаванне выключна да радоніцы, усё ж такі мае сэнс трымацца і з прадвечных традыцый. Вось разнастайнасць уласна ў даце. Зараз разнастайнасць у самім парадку адбывання вось гэтага свята. У вялікай колькасці рэгіёнаў адбывалася набажэнства ў царкве, дзе паміналі, ужо ўсё прыбрана. Мы маем на ўвазе, што да паходу на могілкі там ужо ўсё прыбрана. У сам гэты дзень это толькі апошнія штрыхі. І гэта, калі прыходзілі сваякі, там пастаяць, запаляць свечачку ці лампадку, штосьці там прынясуць кветку якую і пайшлі дадому памінаць. Такія раёны ёсць. І вось это больш такія заходнія раёны. І вось якраз выхадцы з гэтых раёнаў дзівяцца ўсходняй беларускай традыцыі, дзе гэты дзень як бы напоўнены звычаямі. І найперш, нават ёсць такая прыказка, што на радоніцу да абеда пашуць, у абед плачуць, а па абедзе скачуць. І ў гэтай вось прыказцы ёсць вялікая доля праўды ў тым, што яна адбівае насамрэч гэтыя звычаі. Ішлі недзе к абеду, ішлі ўсе. Это не то, што там хтосьці адзін пайшоў. Ішла цэлая вёска. Ідзе і зараз. Я не хачу казаць это ў прошлым часе, бо ў многіх мясцінах гэтыя звычаі трываюць і да сёння. Неслі з сабою ўсходнія раёны, вось узяць памежжа з Расіяй. Нясуць з сабою белыя брусы альбо белыя ручнікі, засцілаюць магілы. І каля магіл адбываецца вельмі такое шчодрае сталаванне з памерлымі. Калі выкладаюцца самыя розныя стравы, калі наліваюцца чаркі, калі уся грамада, уся сям'я, альбо нават, я б сказала, род, збіраюцца звычайна каля апошняй магілы, вось у родзе, хто памёр апошнім, і адбываецца вось гэтае памінанне. І трэба сказаць, што нават ёсць мясцінкі, дзе да вось недаўняга часу захоўваліся нават карагоды на могілках на Вялікдзень. Камусьці ўяўляецца, што гэта такія вясёлыя песні, там усё. Карагод можа быць вельмі адпаведным часу, калі браліся за рукі і ішлі так як бы паміж магіламі са спевамі вельмі высокадухоўных такіх спеваў, у якіх узгадваліся памерлых, звярталіся да вышэйшых сфераў, а з просьбамі аб тым, каб забяспечыць душам вось жыццё вечнае. Ёсць раёны, дзе вось на радоніцу адбывалася гра на такіх спецыяльных, ну калі так можна сказаць, музычных інструментах, пішчыках. Гэта вось такія як свісточкі, зробленыя з дрэва. І гэтаксама лічылася, што вось гук гэтых пішчыкаў, ён як бы збірае душы памерлых, каб яны хутчэй знайшлі свае магілы і далучыліся да жывых у іх вось ушанаванні. Больш такі цэнтральны рэгіён гэты, больш сціплы. Але на вялікай частцы тэрыторыі да апошняга часу трымаецца звычай прынесці нябожчыкам гасцініц. І менавіта вось это ежа на могілках, калі яшчэ невялічкая колькасць алкаголю выклікае як бы нараканне з боку святароў, з боку вось нават і часткі грамадзян нашай краіны, што гэта вось нешта такое недапушчальнае. Між тым, у самім гэтым звычаі закладзены вельмі глыбокія сэнсы. Бо нават мы з вамі прыйшлі вы да мяне ў госці, я да вас у госці, і першае, што робіць гаспадыня, ставіць на стол зараз каву, гарбату, кладзе цукеркі ці штосьці іншае. Зусім не таму, што мы галодныя і што нам вось абавязкова трэба паесці. А справа ў тым, што менавіта сумесная ежа, яна замацоўвала сувязі, яна пазначала такі кантакт з памерлымі. Это знак таго, што мы разам. Зусім не таму, што там хтосьці будзе рэальна есці гэтую булку ці піць гэтую гарэлку. Сумесная ежа – гэта вельмі выразны, зразумелы і да апошняга часу такі трывалы знак сумеснай сустрэчы
памерлых і жывых. А чаму менавіта гарэлкавы, хіба не было аналагаў, чаму менавіта такой алкагольны напой? Як правіла, алкаголь уваходзіць у склад любых памінальных звычаяў. Но калі ўжо тут шмат ёсць версій, але самае найбліжшае з іх, што алкаголь ён адкрывае межы. Не хочацца тут праводзіць нейкія аналогіі з зусім п'яным, якому мора па калена, які там бачыць усё навокал. Але тым не менш, менавіта алкаголь, ён спрыяе больш такому усталяванню кантакта. Это па-першае. Па-другое, раней была гарэлка медавуха і неслі па дакументах неслі на могілкі медавуху. А мёд гэта якраз тая сакральная ежа, што найперш патрабуюць прадстаўнікі ў цэлым засветаў, як нашы памерлыя, так і, скажем, духі самых розных рангаў і званняў. І трэба сказаць, што тое, супраць чаго зараз выступаюць, скажем, святары, уласна п'янкі, у раней не было. І колькі даводзіцца запісваць, што прыходзіла вялізная сям'я, дзе гэта і бацька, і там, скажем, 5 сыноў з нявесткамі, і дочкі з дзіцямі, і дарослыя дзеці, унукі. І што гэта збіралася вялізная грамада. І бралі з сабой гэтую пляшку, і што вельмі цікава, адну чарку. Гэта пакуль там па грамульцы яна пройдзе па ўсіх, то можа нават не ўсім і хопіць. І таму абсалютызацыя ролі алкаголю, гэта было б неправільна. Галоўнае, што на могілкі прыносілі яйка. Вельмі ў многіх раёнах Беларусі пакідалі свяцонае яйка з Вялікадня, і нават ёсць такое меркаванне, што яйка мусіць быць абавязкова свяцонае. І гэтым яйкам на магіле качалі крыж, што называецца хрыстосаваліся з памерлымі. І наогул сама ідэя паходу на вяскоўцаў на Вялікдзень на могілкі, і не толькі вяскоўцаў, дарэчы, была ў тым, што ў гэты велікодны час абсалютнага з'яднання, радасці, калі у дахрысціянскай традыцыі перафарматоўваецца сусвет. Ён парадкуецца, ён ладзіцца, ён паўстае ў сваёй новай, абноўленай, вельмі гарманічнай, вельмі ўпарадкаванай структуры. І ў гэты дзень увесь вясковы соцыум мусіць быць разам. А вясковы соцыум абавязкова ўключае і памерлых. І таму праз гэтыя паходы на могілкі адбываецца такое сцвярджэнне таго, што мы разам. І тыя, хто адышоў, і тыя, хто на зямлі, яны усе разам радуюцца ў васкрэсенню Хрыстову і вітаюць гэты Новы год. З такіх больш дробных, можа, радуніцкіх звычаяў давайце якраз зробім акцэнт на што яшчэ прыносілі на могілкі. І той факт, што прыносілі рушнікі, альбо любы тэкстыль, гэта мае пад сабой вельмі глыбокую і гэтаксама светапоглядную крыніцу. І тут гэтаксама вялікая варыятыўнасць. Дзесьці мы бачым прывязаную стужку, проста каляровую стужку. Дзесьці такія выразаныя з цюля хвартушкі. Часам на іх яшчэ выразаліся крыжыкі. Дзесьці гэта паўнацэнныя рушнікі вісяць і нават такія хвартухі. А быў час, калі якраз да радуніцы на крыжы, калі гэта жанчына, завязвалі хустачку зверху, фарміруючы галаву. І надзявалі тканіну, як правіла, саматканую, выразаючы адтуліну. Калі складваецца тканіна, выразаецца адтуліна і надзяецца, і атрымліваецца кашуля на крыжы. І гэты сам звычай, ён прыцягвае да сябе, бо такі не зусім зразумелы гарадскому сучасніку. І у часе гутарак з бабулямі, з нашымі вясковымі суразмоўцамі, даводзілася чуць такія адказы, што раней мы адзенне спраўлялі сабе не кожны дзень, нашы папярэднікі. Як атрымлівалася, скажем так. Але існаваў звычай, што
што да Вялікадня вельмі пажадана справіць абноўку. І вось сённяшнія нашы бабулі, якія яшчэ памятаюць сваё дзяцінства, яны расказваюць, што як яны чакалі вялічку, калі да гэтага дня каму спаднічку шыюць, каму там якую-нибудь сарочачку, каму хустачку. І вось такія ўспаміны, што ой, а мы ж просім, каб хвартушок ды з кішэнькамі, каб было ж куды вось валачобныя пакласці, гэтыя яйкі, я ж пабягу вось на Вялікдзень збіраць гэтыя яйкі. Вось з гэтая ідэі, што на Вялікдзень нашы памерлыя продкі маюць патрэбу, як мы ўжо абгаварылі, у ежы. Вось яны атрымалі сваё. І гэтаксама, бо ва ўспаміне і малітве гэта не абмяркоўваецца, як бы для таго мы туды ідзём. Але акрамя гэтага маюць патрэбу і ў вадзенні. І вось адна бабуля мне у Чэрвенскім раёне сказала, калі я перапытала, на што вы стужку вешаеце? А яна кажа, а ты хіба голая ходзіш? І ім жа трэба як бы адзенне. А на поўдні краіны мне там казалі, што калі ў цябе нічога няма, ты хоць нітачку прывяжы. Але тэкстыль у гэты дзень як бы мусіць вось абавязкова быць. Ну, а сама традыцыя усцілання магілы рушніком альбо такім белым абрусом, гэта дзе Пасожжа, Падняпроўе, гэта вось раёны, той же Веткаўскі раён, Чэракаўскі раён, Слаўгарадскі, Касцюковіцкі, вось гэтыя раёны, там наогул Клімавіцкі. Калі на Вялікдзень могілкі пераўтвараюцца ў надзвычай урачыстыя відовішчы, калі скрозь вакол цябе гэтыя белыя курганкі, і гэта ўсё выглядае надзвычай, такі стварае прыўзняты тон. Хаця за гэтым усім, натуральна, ёсць і глыбокі міфалагічны падтэкст. Калі казаць пра сучасную традыцыю, да якой па-рознаму ставяцца, калі нясуць на могілкі кветкі і, як правіла, пластыкавыя, ці была такая традыцыя ў нашых продкаў несці нешта з таго, што ўжо расквітнела да таго часу, калі сезон дазваляў, ці гэта выключна такое сучаснае веянне? Это выключна сучаснае веянне. Раней да гэтага вось да Радуніцы, да Вялікадня, натуральна магілкі парадкавалі. Але ў многіх вось запісах мы бачым, што бралі дзёрнам і стваралі як бы вось гэтую магілку такі па перыметру, выкладалі дзёрнам. Зверху пасыпалі жоўценькім пясочкам, каб гэта было прыгожа. Наогул ідэя насіць букеты на вёсках гэтага не было. І ва ўспамінах гэта не фігуруе. Свайго роду вось кветкі яны пачалі выцісняць уласна тэкстыль. Калі такім чынам ужо нашы нават сучаснікі як бы даўмеліся, што можна упрыгожыць магілу. На вялікі жаль, уласна гэтая традыцыя мае вось гэтых такіх букетаў, яна хоць з аднаго боку як бы сведчыць пра тое, што мы памятаем, і тут можна знайсці нейкае апраўданне. Але з пункту гледжання, па-першае, экалогіі, па-другое, самой ідэі уквечвання вось нежывымі гэтымі кветкамі, яна не знаходзіць падтрымкі ў беларускай традыцыі. І калі мы вось тут ужо большай часткай звернемся да заходнебеларускіх раёнаў, то мы пабачым, што і была раней, і зараз распачынае так вельмі старанна культывавацца традыцыя высаджваць на могілках такія расліны, якія, зялёныя, вечна зялёныя расліны, якія ўжо вось увесну і да дня ўшанавання памерлых ствараюць неабходны прыгожы фон. І дзе стаяць лампадкі, і дзе ўсё гэта як бы набывае вось такі сакральны сэнс і зусім іншую эстэтыку ў адрозненні ад вось гэтай квецені, якая ствараецца пры дапамозе у пэўнай ступені таксічнай пры дапамозе штучных кветак. Тут якраз можна было б гаварыць і пра дыскусію, якая вось падымаецца зараз актыўна, пра сам фармат упарадкавання могілак, пра гэтае заліванне ўсяго асфальтам, закладванне пліткай, да стварэння гэтых вялізных мемарыялаў. Тое, што уласна беларускай традыцыйнай вясковай культуры было не ўласціва. Але гэта ўжо як бы натуральна тэма іншай размовы. І я баюся у гэтым дачыненні задаваць іншае пытанне адносна вербальнай культуры, сустрэчы
радуніцы, таму што вось мы так пагаварылі пра абрадавую частку, а ці былі спецыяльныя словы, якія казаў менавіта не святар, які праходзіў па могілках, калі гэта не маленькая мясцовасць, а вялікая, што вось святар падыходзіць і да кожнага і хрыстосуецца, а самі сваякі што-небудзь казалі ў гэты дзень? Як правіла, гэта адбывалася камунікацыя абсалютна па законах вясковага і чалавечага этыкету. З памерлымі віталіся, хрыстосаваліся. І вось гэтая гаворка, якая адбывалася на могілках, гэтая размова, яна вельмі часта кіравалася якраз на вось па той бочча, на небачных камунікантаў. Калі гэта бацькі ці вось блізкія сваякі звярталіся: мама, тата, вось мы прыйшлі да цябе. Я вось асабіста не записывала нейкіх такіх клішыраваных, увасобленых у такія закончаныя прыгаворы слоў. Часцей за ўсё гэта гаворка. Але тое, што з памерлымі гаварылі, пра іх успаміналі, калі гэта першы прыход у весну на могілкі, казалі: ну вось, прыйшла там зіма, прайшла, пачынаецца новая, у нас вось тыя навіны. І вось як бы ў такой нязмушанай форме адбывалася размова. Але тут яшчэ трэба мець на ўвазе, што ў асобных раёнах існаваў і існуе да гэтага часу такі звычай, калі на могілкі прыносілі зерне альбо крупы. Часцей за ўсё нават крупы, бо зерне хутчэй прырастае, гэта не вельмі пажадана, каб расло па-за межамі, вось скажам, свайго гэтага надзельчыку. Але прыносілі крупкі, якія рассыпалі альбо каля могілак, альбо прама вось у межах гэтай агародкі, альбо дзесьці побач у надзеі, што прыляцяць птушачкі і вось падзяўбуць гэтыя зерняткі. І гэта якраз звычай, ён абапіраецца на тое, што ў вобразе птушак уяўляліся душы. І на колькі размоў было, калі бачыш, што калі бабулю ўспаміналі, як у часе вось гэтага наведвання дзесьці пачынае ціўкаць птушка, это ўспрымаўся абавязкова як знак, што вось прыляцелі твае памерлыя і разам з табой будуць дзяліць гэтую гаворку. Калі казаць пра радоніцу, увогуле пра традыцыі памінання продкаў адносна іншых падзей у традыцыйным календары беларусаў, ці можам мы сказаць, што гэтая традыцыя да нас добра дайшла? Я маю на ўвазе не ў тым плане, як яна сёння жыве, а ў плане інфармацыйным. Ці гэта наадварот як сляпая зона? Не, якраз сапраўды радоніца усяляка асвятляецца ў сродках масавай інфармацыі. Пры ўсім пры тым, я мушу яшчэ сказаць, што на сёння назіраецца вельмі актыўная такая актывізацыя рэлігійнага жыцця. І менавіта тыя пункты, адрэзкі календарнай абраднасці, якія падтрыманыя на ўзроўні вось такой царкоўнай практыкі, менавіта гэтыя святы сёння найбольш раскручаныя, найбольш распрацаваныя, насычаныя, і пра іх пастаянна ідзе гаворка. Тут мы назіраем у адрозненне цэлага шэрагу вось такіх больш народных святаў велізарную падтрымку з боку і царквы, і дзяржавы. Дзяржавы таксама вылучаюцца аўтобусы, якія павязуць на могілкі. І гэта здорава. Вось калі прыязджаюць замежнікі ў Беларусь, яны дзівяцца часам, што у нас вось гэтая ідэя шанавання памерлых, яна прыўзнята на такі ўзровень, што гэта не там цемрашальства нейкай адной бабулі, якая там верыць у нябожчыку, але гэта абсалютны складнік нашай ментальнасці, нашай традыцыйнай культуры абсалютна ва ўсіх яе сегментах. Календарная абраднасць, сямейная абраднасць, народная медыцына, народная проза. Які не вазьмі вось блок, мы абавязкова пабачым паважлівае стаўленне беларусаў да памерлых і абавязковае выкананне цэлага шэрагу вось такіх, то не проста вераванне, я веру да ўсё, але выкананне цэлага шэрагу дзеяў у вось гэтым комплексе кантакту між светамі. Ці ўсе традыцыі да нас дайшлі? Я маю на ўвазе вось этнаграфічнага пункту гледжання, ці можа частка згубілася і ўжо няма тых носьбітаў, якія нам пра іх расказалі? Якраз датычна пахавальна-памінальнай абраднасці, то можна сказаць, што гэта самы кансерватыўны комплекс. Вядома ж, штосьці аджывае, штосьці забываецца. Асабліва гэта тычыцца тых
рэгіёнаў, якія вельмі моцна стареюць, дзе урбанізацыя адбываецца, дзе уласна размываецца паняцце вёскі. Гэта можа ў пэўнай ступені характэрна для такіх маленечкіх паўночна-беларускіх вёсак, дзе ўжо зараз гэта амаль цалкам такія дачныя пасёлкі. І у адрозненні ад вялікіх заходнепалескіх вёсак, дзе ў цэлым традыцыйная культура больш жывая. Але пры ўсім пры тым можна сказаць, што вось гэтыя нашы візіты на могілкі з той абавязковай пачосткай і вось з гэтай гутаркай памерлымі, што яны захавалі якраз надзвычай архаічную аснову. Маглі згубіцца нейкія асобныя асобныя дэталі, але ідэйна і вось структурна яны засталіся і дажылі да нашых дзён. Нагадаю, сябры, сёння нашай госцей была загадчык аддзела фалькларыстыкі Цэнтра даследаванняў беларускай культуры, мовы і літаратуры Акадэміі навук Таццяна Валодзіна. Да новых сустрэч!